Сёлета по осені я подразаў свае яблонькі, але галлё ад іх я нікуды не выкидываў. Зараз покажу чаму. Потому что яблочные галинки найсмачнейшая ежа для свойских трусов. Да не только для свойских, так само для лясных гаспадароў палёў. Вось такие пяньки — это то, что застаецца от працы наших грызуноў. Вы бачыце, як яны выдатна грызуць яблони такого памеру, ну дробные, так про іх і казаць няма што, не з'ядаюць нічого, што магчыма, нічога не застаецца. Але якая праца? Сядзіш сябе ў клетцы і грызеш. Самы вялізны пянёчак, які я ім даў, гэта вось гэны. Вырваў зараз з зубоў аднаго труса. Тут яны дзяруць амаль што міліметраў 7-8 кару разам з дрэвам. І потым дастаецца вось такі файны пянёчак. Будуць дровы. Альбо вось забраў аднаго. Зараз пайду дам, хай даядае. І вельмі добра, кіну ім такую палена, такое кінуў, і яны грызуць яго, калі ім сумна, няма чаго рабіць. А нам атрымліваюцца якасныя дровы в яблоні. І зараз мне ўжо не хапае сваіх сукоў, свайго галля. Прыйдзецца хутка ісці да суседзей абразаць яблонькі. Слівы не так, слівы таксама грызуць, але тут няма чаго, ну такія не больш таўшчыня сліў, яны вось такія грызуць. Там, відаць, у іх не такая кара смачная. А яблоні вы самі бачыце, што даже пянькі, ну колькі тут сантиметраў, можа, 12-11, выгрызаюць іх ушчэнт. І, дарэчы, чароўныя шарыкі ў іх такі атрымліваюцца разам з гэтымі апілкамі такога больш карычневага колеру, не чорныя, як звычайна, а вось такія больш светлыя. І трапляюцца кавалачкі драўніны ў сярэдзіне. Выдатны гной. Будзем тыя ж яблоні і падсілкоўваць ім. Потым гэны абгрызеныя дровы, галінкі сушу на печы і затым выкарыстоўваю, каб яны дапамагалі мне распальваць вогнішча ў самой печы. Гэта галлё ўжо падсохла. Такое звонкае. І вось гэтыя дробныя галінкі кладу сюды, і не трэба тады смоль секчы. Подсушить пару тыдняў, і зараз мы падпалім і будзем чакаць цяпла. І кот Фелікс вельмі хоча пагрэцца, бо ён чакаў 2 дні. Да, Фелікс? Да. Он все разумее, не можа размаўляць. Так, ну і глядзім, як яны зараз будуць распальвацца. Ось так. Печ у нас вельмі якасная, вельмі добрая печ. А і мы готовим ежу сабе, а таксама варым бульбу для трусаў. Так, прикрием. Чакаем. Затрашчалі дровы. Палязем. Ну вось, калі ласка. Як гэтыя галінкі дапамаглі нам распаліць печ. Кінем больш таўстыя. Хай гараць. Дапамагаюць. Вось, гэта ўсё от нашей яблони. Вот, шибни дрова.